Швейцария долучилася до санкцыяў Еўразвязу супраць рэжыму Лукашэнкі. У свой санкцыйны спіс швейцарскі ўрад дадаў 78 фізічных асобаў і 7 арганізацыяў. Распачынаем аб'ектыў. З вами Анастасія Русецкая і сёння ў выданні. Два дыпламатычныя шляхі. Офіс Ціханаўскай супрацу з еўрапейскімі краінамі пашырае, афіцыйны Менск згортвае. Яны вельмі раздражнёна ставяцца да еўрапейскага звязу, да ўкраінцаў, да літоўцаў. Яны помсцяць, але насамрэч яны помсцяць не Літве, яны помсцяць беларускім людзям. Палітычная іміграцыя беларусаў ва Украину. Ці лёгка атрымаць афіцыйны статус? Создается впечатление, что миграционная служба настроена на то, чтобы как можно меньше людей осталось в Украине. Не сціхла рэха дыпламатычнага скандалу з Польшчаю, як развязаўся чарговы з Літвою. Скараціць літоўскую амбасаду да мінімуму абяцае МЗС Беларусі пасля замацавання Вільняю за офісам Ціханаўскай дыпламатычнага статусу ў Літве. Вільня сёння прымала з візітам кіраўніка Украіны. Сімвалічна ў гэты дзень Кіеў пастанавіў увесці санкцыі супраць лукашэнкаўскай часткі Беларусі. Юлія Цальпук працягне. Всегда поддерживаем наших белорусских друзей. Адказаў прэзідэнт Украіны Владзімір Зялensкі на адпаведнае пытанне Белсату ў часе афіцыйнага візіту ў Вільню. Згадаў, што ў палітычны крызіс у Беларусі Украіна дала новы дом і ільготныя умовы для бізнесу дзясяткам беларускіх IT-кампаніяў і тысячам фрылансераў адкрылася для ўцекачоў. Мы за то, чтобы в Беларуси, во-первых, все было хорошо. Не то, чтобы прям все переехали там, рады всех видеть. Мы за то, чтобы они поднимали свою страну прежде всего. Но раз такая ситуация, и люди хотят, мы открыты для всех. Сёння ж Украіна запрасіла Беларусь далучыцца да люблінскага трыкутніку. Альтэрнатывы рускаму міру ва ўсходняй Еўропе. Польшча, Украіна і Літва праз гэтую платформу прасоўваюць супрацу ў палітычнай, эканамічнай і сацыяльнай галінах. Украіна дэманструе адкрытасць, але яе лідар яшчэ не сустракаўся са Святланай Ціханаўскай, як гэта зрабілі шмат якія яго заходнія калегі. Раней Кіеў чакаў ад Ціханаўскай прызнання Крыму украінскім. Цяпер у Зяленскага шчыльны графік міжнародных сустрэчаў, кажа палітолог Олег Саакян. Вопрос подготовки встречи с Тихановской необходимо, чтобы был проработан еще и какой-то дате, либо на каком-то событии. Иначе очень сложно подобрать, собственно, зачем и почему именно эта встреча происходит. Она сразу же будет воспринята негативно в России, негативно в Беларуси сегодняшней самопровозглашенной властью. Соответственно, в Украине будет достаточно серьезно задумываться и балансировать. Владзімір Зялensкі сёння наведаў Літву, якая рашуча дзеяць супраць палітычнага рэжыму ў Беларусі. Вільня першай у Еўропе не прызнала Лукашэнкі прэзідэнтам. Ініцыявала шэраг праграмаў для беларускай дэмакратычнай супольнасці, прасоўвае санкцыі супраць рэпрэсіўнага рэжыму. Офіс Святланы Ціханаўскай у Літве учора атрымаў дыпламатычны статус прадстаўніцтва беларускай дэмакратыі. МЗС Беларусі адказаў: скараціць да мінімуму дыпламатычнае прадстаўніцтва Літвы ў нашай краіне на перыяд да адмену ёю учорашняй і іншых недружалюбных ініцыятываў, якія распальваюць канфрантацыю в адносінах з Беларуссю. Такія прадстаўніцтвы, тым не менш, прапанавана стварыць і ў іншых краінах. Дзеля працы з дыяспорай, падтрымання Беларусі на парадку дня і дапамогі ініцыятывам у Беларусі. Паколькі лукашэнкаўскія амбасады ухіліліся, не прадстаўляюць беларускі народ, все, што яны робяць, яны адбельваюць, абараняюць Лукашэнку, то нашыя прадстаўніцтвы Беларусі, беларускай дэмакраты, яны гэтую ролю, гэтую нішу будуць запаўняць. Святлана Ціханаўская ж сёння распавяла пра вынікі апошніх міжнародных сустрэчаў. Старшыні Еўрапейскай рады Шарлю Мішэлю яна перадала прапанову пра фармат удзелу прадстаўнікоў беларускай апазіцыі ў праграме «Усходняе партнёрства» і папрасіла закрыць шляхі абыходу санкцыяў для алігархаў і прадпрыемстваў гаманцоў рэжыму. Были встречи с заместителем помощника госсекретаря США Джорджем Кентом и главой МИДа Канады Марком Гарно. С Кентом мы обсудили, как расширить помощь белорусам и американский акт о демократии, чтобы США могли распространить персональные санкции на разные сферы. Например, на пропагандистов с ГОС-ТВ. Яшчэ 6 краінаў Еўропы далучыліся да 4-го пакету санкцыяў Еўразвязу. Гэта Паўночная Македонія, Чарнагорыя, Албанія, Ісландыя, Нарвегія, Ліхтэнштэйн. Увядзенне санкцыяў супраць беларускага рэжыму ухваліла Украіна. Цягам месяца санкцыйны спіс перададуць на разгляд Рады нацыянальнай бяспекі і абароны. Юлія Цальпук, Белсат.
Айчынны залаты запас растае як снег у летнюю спёку. Золатавалютныя рэзервы Беларусі цягам чэрвеня знізіліся на 354 мільёны долараў США. Гэта амаль 5%. Паводле Нацыянальнага банку на пачатак ліпеня міжнародныя рэзервовыя актывы краіны склалі 7 мільярдаў 409 мільёнаў долараў США. Сам Нацбанк надеется, что к концу года резервы не упадут ниже 6 миллиардов, то есть уже запланировано их снижение к концу года, запланирована работа экономики в условиях снижения этих резервов. То есть это не будет большим сюрпризом ни для правительства, ни для Нацбанка и как-то кардинально на работе экономики не скажется. Паводле Нацбанку змяншэнне золатавалютных рэзерваў у чэрвені абумоўленае планавым пагашэннем абавязанняў у замежнай валюце, а таксама падзеннем кошту манетарнага золата. Пры гэтым у параўнанні з пачаткам года сёлета ЗВР падраслі толькі ў траўні. Увесь астатні час рэзервы былі меншыя за студзеньскія запасы. На судовым працэсе над студэнтамі скончыўся допыт усіх 12 абвінавачваных. Пра чарговае паседжанне ў справе студэнтаў, новы суд над палітычным вязнем Мікітам Залатаровым ды іншыя сённяшнія суды распавядзе Ірына Дарафейчук. У будынку суда Савецкага району сталіцы дзяжураць сілавікі, але на чарговае паседжанне ў справе студэнтаў ахвотныя могуць трапіць. Назіралі за працэсам і два замежныя дыпламаты. Сёння скончыўся допыт абвінавачваных. У меня 3 друзей проходят по этому делу, поэтому я не могу не приходить на заседание. Это очень важно, оказывать им поддержку даже своим просто присутствием. То, что ребята могут тебя увидеть, то, что ты можешь их увидеть. Это дает им какой-то заряд энергии, что ли, дает силы держаться. Суд у крымінальнай справе студэнтаў пачаўся 14 траўня. У справе праходзяць 12 асобаў, прызнаных палітычнымі вязнямі. 10 студэнтаў некалькіх сталічных вышэйшых навучальных установаў, выкладчыца Вольга Філатчанкава і прадстаўніца Святланы Ціханаўскай у справах моладзі і студэнтаў Алана Гебрэ-Марыям. Следства вінаваціць фігурантаў у тым, што яны нібыта каардынавалі пратэсты на месцах, заклікалі да ўдзелу ў акцыях пратэсту, займаліся іх рыхтаваннем і матэрыяльным забеспячэннем. Хотят заставить бояться. Бояться, замолчать, ничего не делать. Хотят показать, что вот, смотрите, какие будут последствия. Наступнае паседжанне ў справе студэнтаў адбудзецца 9 ліпеня. Тады пачнуцца судовыя спрэчкі. Працягваюць судзіць не толькі ўдзельнікаў мірных акцыяў, але і тых, хто пакідаў каментары ў сацсетках. У судзе Першамайскага району Віцебску Наталля Карабліна пачала разгляд крымінальнай справы Александра Матвеева. Мужчыну вінавацяць у абразе прадстаўніка ўлады, супрацоўніка патрульнай службы, які затрымліваў людзей падчас маршу ультыматуму летась 25 кастрычніка. Забрал у кого-то стяг, хотели утягнуть одного, да. Александр пакінуў каментар у інстаграме пад допісам пра суд іншага віцябляніна палітвязня Артёма Ісакава, якога пакаралі 3 гадамі калоніі за выкарыстанне газавага балончыка супраць асобаў у цывільным. Да вынясення прысуду Александр Матвеев застаецца пад падпіскаю пра неразгалашэнне. У пытанні, калі скончацца несправядлівыя суды над праціўнікамі рэжыму, апытаныя намі жыхары Менску пераважна згодныя. Я думаю, когда поменяется власть в стране, тогда и закончится. Я думаю, некоторые люди у власти должны понять, что надо что-то изменить. А те, которые, например, осенью или летом не смогли выйти на забастовки и так далее, я думаю, что этих людей прижмет к стенке, когда не будет зарплат. Когда сами люди закончатся, то есть либо они перестанут сами себя оглашать, либо, собственно, все будут сидеть. Когда он уйдет с поста, тогда и закончится, скорее всего, потому что пока он на посту, не даст жить людям, которые как-то против и выступают. Тым часам судзяць і тых, хто ўжо адбывае пакаранне за нязгоду з вынікамі выбараў. У Гомлі новы суд над непоўнагадовым хворым на эпілепсію Мікітам Залатаровым. Палітычнага вязня, пакаранага 5 гадамі выхаваўчай калоніі, цяпер вінавацяць у пагрозах і гвалце супраць працаўнікоў следчага изолятару. По поводу сотрудников СИЗО тут все очевидно, вы сами должны понимать. У одного шея такая, здоровый конь, и там все остальные такие же. И как они там не справились с ними, я не знаю. Что это за психолог такой? Что это за специалист? Где он учился? Психолог не может уговорить подростка. Да я бы любого подростка уговорил, не имея никакого образования. Они сидят там и просиживают свои штаны и получают бюджетные деньги. Вот и все. Денег захотели, по 1000 подались, по 1000 рублей. Сам жа зняволены Мікіта Залатароў падчас працэсу заявіў, што яго па-ранейшаму збіваюць.
Ірина Дарафейчук, Белсат. Сцяг інфармацыйнага парталу «Тутбай» каля будынку з офісам рэдакцыі знялі з флагштоку. Рахункі кампаніі заблакаваныя, аплачваць арэнду няма магчымасці. Сёння таксама адбылося падрыхтоўчае паседжанне суда «Тутбай» з паркам высокіх тэхналогіяў, які пазбавіў кампанію ільготаў. А вось абскардзіць прызнанне матэрыялаў парталу экстрэмісцкімі не ўдалося. Падрабязней Юлія Лабанова. Эканамічны суд Менску не задаволіў пазову Тутбай адносна абскарджання дзеянняў экспертнай камісіі, што угледзела прыкметы экстрэмізму ў матэрыялах парталу і сацыяльных сетак выдання. Рашэнне вынес суддзя Алексей Русецкі, паседжанне зрабілі закрытым. Если закрытый судебный процесс, я не имею права комментировать ту информацию, которая мне станет известной в ходе этого судебного заседания. Прадстаўнікі экспертнай камісіі на паседжанне не прыйшлі. Рашэнне зрабіць разгляд справы закрытым афіцыйна патлумачылі рызыку агалашэння звестак, якіх менавіта не ўдакладнілі. Мне не совсем понятно, какая охраняемая законом тайна может быть разглашена в этом процессе. Потому что вся информация, которая может быть исследована, она вся открытая и ни под какую охраняемую законом тайны не попадает. Тутбай сярод іншых незалежных медыяў адкрыта распавядаў пра гвалт сілавікоў над удзельнікамі мірных пратэстаў і вязнямі, пра парушэнне заканадаўства ў часе леташняй выбарчай кампаніі. Пад увагу трапілі менавіта гэтыя матэрыялы. З ранейшых словаў экспертнай камісіі ў публікацыях крытыкаваліся прадстаўнікі ўлады і выключна пазітыўна прадстаўлялася апазіцыя. Гэтаксама камісія называла Тутбай схаваным коаардынатарам пратэстаў. В тутбаевских материалах знайсці экстремизм это уже так крыху смешновато, да, потому что больше з важного портала, больше з важного медыа ў Беларусі складана знайсці. І калі б гэта інфармацыя стала агульнадаступнай, многія людзі, конечно, разважалі пра гэта, каментавалі. У берасці ж пачалі судзіць рэдактара папулярнага сайту «Першы рэгіён» Олега Супрунюка. Яго вінавацяць у распаўсюдзе інфармацыі, якая ўтрымлівае заклікі да экстрэміскай дзейнасці. Затрымалі Олега напярэдадні ўвечары ва ўласнай кватэры. Та информация, которая у нас была, что супруги отказались сообщить, по какой причине задержан, конечно, это очень сильно оказывает. Но все люди не знают вообще, просто человека взяли и задержали. Это, в общем-то, часть вот этих репрессий по запугиванию общества. Падставою для складання пратаколу сталася яшчэ лютаўская публікацыя. У ёй ішлося пра спіс датычных да тэрарыстычнай дзейнасці асобаў і быў змешчаны здымак баранавіцкага актывіста Уладзіміра Гундара у кашулі з саляным арнаментам, які міліцыянты палічылі падобным да свастыкі. Склад правапарушэння адміністратыўны і прадугледжвае пакаранне ў выглядзе штрафу, грамадскіх працаў або арышту. Власти ввели новые статьи, неактивно ими пользуются. Это, в частности, статьи по противодействию экстремизму, по распространению так называемых экстремистских материалов. И, конечно, власти по максимуму используют эти статьи. И, насколько мне известно, Олег Супрунюк стал жертвой вот такой репрессивной кампании. Да суда рыхтуюцца і прадстаўнікі буйнога грамадска-палітычнага медыа «Гродно Лайф». Радзенская пракуратура просіць прызнаць тэлеграм-канал выдання экстрэмісцкім. Паседжанне ў справе прызначылі на 9 ліпеня. Гэта проста чарговы крок у кампаніі, якая ўжо даволі доўга цягнецца, кампаніі ціску на нас, якая пачалася вось паўгода таму у студзені, калі ў нас вынялі шмат тэхнікі, дагэтуль не вярнулі, адзін з ноутбукаў канфіскавалі, потым 2 суды по падобнай тэме па распаўсюджанні нібыта экстрэмісцкіх матэрыялаў. 2020 год стаўся рэкордным для Беларусі ў колькасці рэпрэсіяў супраць незалежных медыяў. Гэткую ацэнку дала міжнародная некамерцыйная арганізацыя «Айрекс». У той жа час паводле звестак «Ниман Рэпортс» беспрэцэдэнтна вырас і давер да незалежных медыяў, што лідаруюць у свеце паводле выкарыстання інструментаў для абыходу цэнзуры. Юлія Лабанова, Белсат. Быць журналістам у Беларусі небяспечна не толькі цяпер. Гэтак было з самога пачатку прэзідэнцтва Лукашэнкі. Працаўніка медыяў могуць пасадзіць, забіць. Ён можа проста знікнуць назаўсёды, як адбылося з аператарам беларускага тэлебачання Дмітрыем Завадскім. 21 год таму ён не вярнуўся дамоў. Журналіста прызналі памерлым, але цела гэтак і не знайшлі.
Праваабаронцы падлічылі, ад гвалту і катавання ў Беларусі пацярпелі больш за 35 тысяч асобаў. Каб уратавацца ад рэжыму Лукашэнкі, некаторыя беларусы абіраюць эміграцыю. Украіна прываблівае бязвізавым рэжымам, падобным менталітэтам і надзеяй на афіцыйнае афармленне ў дзяржаве. Аднак на практыцы ўсё інакш. З Беларусі ва ўкраіну Бажэна Жолуд прыехала летась у пачатку жніўня. Тады яна планавала застацца ў Киеве на тыдзень ці два. Вярнуцца на радзіму ўсё яшчэ нельга. Здесь, получается, пока карантин идет в Украине, мы можем находить, это как бы все официально. Просто какой-то подача ВНЖ, там, еще чего-то, оформление каких-то документов, чтобы здесь как бы оставаться уже на какой-то длительный очень срок. Здесь это затруднительно немножечко уже для тех, кто очень долго уже находится. Паводле звестак памежнай службы Украіны з 1 студзеня да чэрвеня 2021 года ва Украіну заехалі больш за 70 тысяч беларусаў. Колькі засталося, афіцыйна невядома. Паводле грамадскіх арганізацый неафіцыйна каля 10 тысячаў. Большасць мігрантаў, гэтак жа, як і Бажэна, доўгі час перабываюць на тэрыторыі краіны нелегальна, распавядае юрыст Free Беларусь Центр Владимир Жбанков. Значительная часть не обращается, потому что, так или иначе находят какие-то пути. Во-первых, далеко не все хотят остаться в Украине. Многие приезжают в Украину, а потом едут дальше. Тыя, хто абірае Украіну, лічаць, што тут прасцей застацца на доўгі перыяд. Да, у меня есть вид на жительство. На самом деле сначала я рассчитывал на то, что я по IT попаду. Я как раз, когда там еще слышал новости, что здесь это разрешили, и думаю, приеду, сейчас быстренько все это оформлю, потому что, айтишник, ничего себе. Оказалось, что это не так просто оформить, потому что закон только приняли, там еще свои какие-то моменты, и мне просто ответили, что если Зеленский подписал, то пускай он вас и устраивает. Гаворка пра ўказ прэзідэнта Украіны аб прыцягненні прадпрымальнікаў з Беларусі. Ён уступіў у моц летась 4 кастрычніка. Згодна з дакументам, тэрмін часовага прабывання ва ўкраіне IT-спецыялістам падоўжыць да 180 дзён на год, калі іміграцыя адпавядае інтарэсам Украіны. Атрыманне віду на жыхарства за 3 дні без выезду з Украіны. Атрыманне дазволу на працу цягам 5 дзён. Спрашчэнне рэгістрацыі беларускіх IT-спецыялістаў як платнікаў адзінага падатку. Віталь знайшоў выйсце і уладкаваўся на працу як валанцёр у афіцыйнай арганізацыі. Паводле спрошчанай працэдуры яму далі часовы від на жыхарства. Гэтаксама від на жыхарства могуць атрымаць журналісты, студэнты і ў выпадку шлюбу з грамадзянінам альбо грамадзянкай Украіны. Беларусаў, якія атрымалі від на жыхарства са жніўня 2020 да траўня 2021 каля 3000 падлічылі ў міграцыйнай службе Украіны. Создается впечатление, что миграционная служба настроена на то, чтобы как можно меньше людей осталось в Украине. Самы складаны шлях, каб асесці тут, атрымаць статус уцекача, лічыць Владимир Жбанков. Вярхоўны камісар у правах уцекачоў ААН ацаніў яе як небяспечную, і статусу можна чакаць годами. Я решил податься на беженство из-за этого. Все-таки, то есть попросить дополнительную защиту у государства Украины. Да, я теряю в некоторых правах, там право выезда, право работать, пока мое дело рассматривается. Зато я на 100% обезопасен. Справочка такого вида. Давидка про звернення за захистом в Украине. Звесткі міграцыйнай службы Украіны сведчаць, што са студзеня да траўня статус уцекача атрымалі 8 беларусаў. У мінулым годзе 28. Сёлета пакуль што афіцыйна уцекачом нікога не прызналі. Ірына Кананенка, Надзея Бельская, Сергей Каладзій, Белсат. Больш навінаў чытайце ў нашым тэлеграм-канале і сацыяльных сетках Белсату. Таксама заахвочваю ўсталяваць наш дадатак на смартфон, каб заставацца ў курсе самых апошніх падзеяў. У студыі працавала Анастасія Русецкая. Да сустрэчы!